Што за народ? Балтаславянскія кантакты на Панямонні. Працэс балтаславянскіх кантактаў на Панямонні з-за яго геаграфічнага маштабу, храналагічнай працягласці, уплыву на жыццё тутэйшых чалавечых супольнасцей можна адназначна ацаніць як буйнейшую гістарычную з'яву ў рэгіёне на працягу ўсяго другога тысячагоддзя нашай эры. У сваю чаргу названыя кантакты з'яўляліся часткай яшчэ больш разлеглага ў часе і прасторы працэсу балтаславянскага ўзаемадзеяння, распачатого каля трэцяй чвэрці першага тысячагоддзя нашай эры і ахапіўшага ўсю тэрыторыю сучаснай Беларусі, а таксама прылеглыя раёны Літвы, Латвіі, Расіі і Украіны. Сучасная навука лічыць названы працэс важным чыннікам этнагенезу беларусаў. Галоўным зместам працэсу быў каланізацыйны рух славян, той іх часткі, якая пазней стала ўсходнімі славянамі, на землі, занятыя балтамі, кантакт з тубыльцамі, асіміляцыя апошніх і, як вынік, кардынальныя змены этнічна-культурнай сітуацыі ў зоне кантакту. Балтаславянскае ўзаемадзеянне разгортвалася нераўнамерна як у храналагічным, так і геаграфічным вымярэнні. На пачатку ад 6-7 стагоддзя нашай эры яго актыўным участкам было верхняе Падняпров'е і Падзвінне. Славянізацыя мясцовага балцкага насельніцтва тут была ў асноўным завершана ўжо ў 12-13 стагоддзі. У басейне Нёмана названы працэс актывізаваўся ў канцы 10 стагоддзя і працягваўся да пачатку сярэдзіны 20 стагоддзя. Да з'яўлення славян на Панямоні гэты рэгіён быў часткай арэала балцкай культуры штрыхаванай керамікі 7-6 стагоддзя да нашай эры, 4-5 стагоддзя нашай эры, якая займала тэрыторыю сярэдняй Беларусі і ўсходняй Літвы. На змену гэтай культуры прыходзіць банцараўская культура 6-8 стагоддзя нашай эры. Лічыцца, што яна склалася ў выніку змяшання прышлых носьбітаў культуры тыпу абідня з плямёнамі культуры днепрадвінскай і штрыхаванай керамікі. Банцараўская культура займала верхняе Падняпров'е, верхняе Панямонне, верхняе і сярэдняе Падзвінне. Большасць даследчыкаў Пётр Трэцякоў, Яўген Шмід, Валянцін Сядоў, Ірына Русанова, Алексей Мітрафанаў лічаць яе балцкай. Назвы плямёнаў, стварыўшых гэтую культуру, засталіся невядомымі, паколькі яны былі асіміляваны славянамі яшчэ да з'яўлення першых усходнеславянскіх пісьмовых твораў, летапісаў. Таксама на аснове культуры штрыхаванай керамікі ўзнікла культура ўсходнелітоўскіх курганоў 4-12 стагоддзя, помнікі якой размешчаны ва ўсходняй і паўднёва-ўсходняй Літве і паўночна-заходняй Беларусі, ад сярэдняга цячэння Нёмана на захадзе да возера Свір на ўсходзе. Лічыцца, што гэтыя пахавальныя помнікі пакінуты ўсходнелітвійскімі плямёнамі, менавіта аўштайтамі. Культура доўгіх курганоў паўночнай Беларусі, другая палова першага тысячагоддзя нашай эры, займала беларускае Падзвінне і верхняе Падняпров'е. Помнікі гэтай культуры сустракаюцца таксама ў нашым рэгіёне, менавіта ў вярхов'ях Вілі і Нёмана. Яна сфармавалася на аснове аднаго з варыянтаў банцараўскай культуры ў выніку рассялення славян і асіміляцыямі мясцовага балцкага і геаграфінскага насельніцтва. Культура атаясамліваецца археолагамі з полацкімі крывічамі. Георгій Штыхаў лічыць, цытата, што ў доўгіх курганах пахаваны славянізаваныя балты ці славяне з моцным уплывам матэрыяльнай культуры балтаў, канец цытаты. Як ужо упаміналася, разгортванне працэсу балтаславянскага ўзаемадзеяння на Панямонні пачалося значна пазней, чым на Падняпров'і і ў Падзвінні. У першым пачатку другога тысячагоддзя нашай эры верхняе і сярэдняе Панямонні, сярэдняе цячэнне заходняга Буга займала культура каменных курганоў, якая атасамліваецца з яцвягамі. У каменных курганах 11-13 стагоддзя сустракаюцца рэчы як балцкіх, так і славянскіх тыпаў, што лічыцца сведчаннем славянізацыі балцкіх плямёнаў. Вынікам эвалюцыі каменных курганоў сталі каменныя магілы 10-17 стагоддзя, размешчаныя на беларускім Панямонні, у інвентары якіх выразна адлюстроўваецца працэс разгортвання балтаславянскіх кантактаў. На момант пачатку генезісу ВКЛ, каля сярэдзіны 13 стагоддзя, балтаславянскія кантакты на Панямонні мелі ўжо сваю шматвекавую гісторыю. Для дасягнення мэтаў нашага даследавання, відавочна, патрэбна сканцэнтравацца на двух важных аспектах названага працэсу, менавіта эвалюцыі балтаславянскай мяжы і характару ўзаемаадносін між прышэльцамі і тубыльцамі.